сегодняшний матч.
аплодисментами! Deep in my bones, straight from it. Дамы и господа, сейчас прозвучит гимн Республики Беларусь в исполнении Василисы Василек. Мы белорусы, мирные люди, сердцем отданные родной земли, ширясь силой вернуем мы братьями дай вольной земли. Славься земли нашей светлое имя, славься народом братерский союз, наша любимая мать, родима, вечно живи, Беларусь. Наша любимая мать, родима, вечно живи, Беларусь. Прывітанне, паважаныя сябры, прывітанне заўзятары тункачоў, заўзятары ураджайныя і нейтральныя гледачы. Сёння у нас выдатнае надвор'е і цэнтральны матч, як мінімум другога кола чэмпіянату Мінску, а магчыма і ўсяго сезону. Футбольны клуб ураджайны, які ідзе на другім месцы ў турнірнай табліцы у гульні, сапраўды за 6 балаў, я думаю, можна пра гэта казаць упэўнена, прымае футбольны клуб Тункачы, лідар турнірнай табліцы, і гэты матч сапраўды вельмі шмат можа вырашыць у гонцы за чэмпіёнства Мінску, якое і для тункачоў, і для ураджайных можа стаць першым у гісторыі, і для вас гэты матч пракаментую я, Міраслав Колас, і мой калега Іван Брудніцкі. Прывітанне. Усім прывітанне. Давайте для пачатку аб'явім склады гуляючых сёння каманд. Склад футбольного клуба «Ураджайная». Брамник номер 31 Алексей Махнач, номер 4 Владислав Осмоловский, номер 5 Дмитрий Харнауцов, номер 8 Никифор Дук, номер 10 Александр Шишко, номер 13 Кирилл Вододохов, номер 22 Илья Ануфриев, номер 44 Артур Лукашевич, номер 77 капитан команды Степан Неронский, номер 88 Степан Макаров, номер 95 Антон Боцкин, головний тренер команды Илья Рахманов. І переходимо до складу надзвичайно фантастичної команди Тункачі. У брамі сьогодні Арсеній Кудін, номер 5 капітан команди, Януш Ладуцька, номер 6 Давут Рабгаджиєв, номер 10 Плоский Намикад, номер 15 Никита Кустик, номер 17 Иван Радзивон, номер 18. Ну что ж, дамы и господа, матч начнется после обратного отсчета. С 10 до единицы мы вместе с вами отсчитаем, и после чего матч начнется. Так что давайте мы вместе с вами это и сделаем. Ну что ж, дамы и господа, поехали! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, поехали! І починається гульня. Пригожа дуже складна сьогодні футбольна зустріча з одного клубу «Ураджайна», яка так само, до речі, базується на школі Вони, як і Тункачі, це дві команди, які базуються не на стадіоні клубу Мінськ, побач з панольним кабінетом, а на адресі Сірова 18. Тим часом бачив, як Росія збирає наші руки і буде спробувати нечто розвивати команда Тункачов. Ведаеш, такі сёння, конечно, матч цікавы, такое дербі мінскага дывізіёну другой лігі, вельмі шмат у якіх сэнсах. Футбольный клуб Тункачи и футбольный клуб «Ураджайная» ветераны этого дивизиона. С 22 года гуляем в этом чемпионате. Гуляем завсёды вельмі упарта. Так, звычайно, Тункачи фінішуюць вышэй у табліцы, але завсёды «Ураджайная» такі добры бой дае Тункачам. Акрамя того, гуляють два лідери мінського дивізіону, гуляють дві команди, які базуються на стадіоні Верховних, це Шипово-культурний стадіончик.
гуляють всі команди, які асоціюють собі з небом. У урожайної є Янушка Небесна, Кашо, як ми ведаємо, Янушка Ворони. Тому, ну, вельми цікаво будзе паглядзець гэты матч. Сапраўды, як мне здаецца, гэта самая цікавая гульня і для крумкачоў, і для ўражайнай, як мінімум у гэтым поле. Таму вельмі шмат чакаем сёння. Так, это означает, что с Крумкачом, закликаем нас долучаться нас до формирования трансляции Крумкачов и канале Урожай. Так само пишите свои комментарии, ты, кто дивится нас про трансляцію Мінської федерації футболу. Так, сапраўды, адразу на 3 ютуб-каналы сёння будзе ісці трансляцыя, але ўсе чаты будзем чытаць, на ўсе каментары будзем адказваць, задавайце свае пытанні, пішыце свае пажаданні, крытык каментатараў, дзякуй каментатарам, пішыце свае там прывітанні, магчыма, каму-небудзь жадаеце прызнацца ў пытанні, усё зачытаем, кажам шчыра. І таксама нагадваем для заўзятараў Крумкачоў, што па трансляцыі на ютуб-канале футбольных клубаў Крумкачы ёсць спасылка на Донецкий Нагорск, калі жадаеце падтрымаць трансляцыі менавіта ад нашага клуба, то запрашаем. Але зноў ж такі нагадваем, нягледзячы на тое, што маем мы нейкія свае асаблівыя пачуцці да Крумкачоў. Сёння мы пастараемся як мага больш ліберальна пракаментаваць гэту гульню, таму вось такі невялікі трейлер трэба было абавязкова агучыць на пачатку гульні для заўзятараў Крумкачоў і для заўзятараў Урожайнай. До речі, нам вже зараз пишуть, що конечно, змінився, пишіться, позначте, і коли ні, то будемо спробувати виражати. Якщо добре, так само пишіться. Так, пишіться, калі ласка, што будзе па гуку, мы зробимо машину, яка б як мага хутчэй наш мікрафон і наш гук настроіць, каб усё было добра. А поки не наближається до рами ні з командою, тому ми зараз просто назираємо команду Нікіта, спробують презентувати собі на футбол, який показує суперник, що там вражання, що там. Тим не менш, хочу одразу запитатися у вас, бажані слухатори, чого ви жадаєте від сьогоднішньої гульні, чого ви чекаєте, які будуть лучші є перемоги, може перемоги в процесі. В процессе Выполняется, что Лучше во время матча, ну, типа, во время одразу можно пропустить гол. Да, тебе не что ты сегодня чекаешь? чакають сьогодні, звісно, перемоги футбольного клубу, за які я завжди, не буду вже нагадувати за які. Але, ну, коли казати про ніяке міркування як коментатора, то хотілося б побачити таку футбол від об'єктів команд. Бо, ну, цікава така ситуація, об'єктивним командам, здається, потрібна тільки перемога. З одного боку футбольний клуб «Урожайна» на 6 балів у турнірі таблиці відстає від футбольного клубу «Крумкачі». І, ну, так отримується, що коли навіть у сьогоднішній гульні буде нічия, то 4 тури до кінця чемпіонату застанеться. Футбольний клуб «Крумкачі» буде напереді на тие 6 балів у турнірі таблиці. І це, здається, буде вже, ну, а матч чемпіонства для футбольного клубу «Крумкачі». Тому, звісно, коли «Урожайна» ще має нейкі чемпіонські амбіції, обов'язково треба перемагати. З іншого боку, мне не здається, що футбольний клуб Крумкачі сьогодні буде гуляти ту саму нічию, бо амбіції Крумкачів вельми високі. Ведаємо ми, що Володимир Хаміцький уже кілька разів виказувався про те, що він жадає, щоб Крумкачі гуляли у першій лізі в наступному сезоні. І коли Крумкачі жадають виїзди у першу лігу, то, звісно, любого суперника Мінської дивізіоні треба перемагати впевнено. Тому, ну, сподіваюся, що побачимо цікавий такий футбол і амбіції команд тільки на перемогу будуть справді. Так, больше шансов посвертить и сказать, что если вы могли посвертить и сказать, что я чекаю того же самого и тому будем назирать. И, до речі, хочу зазначити, що казав дуже саме про надворі, але давайте ж так само і означимо, так би мовити, мікроклімат на стадіоні. Яку атмосферу створює
урожайне, і особливо є завзятори, які прийшли підтримати команду на стадіон, і відомо, що завзятори Крумкашов так само. Дякуючи Менеліта їм, дякуючи Менеліта тому, що люди приходять на стадіони, гульцям значно простей, можуть відчувати ту підтримку не тільки раз і коментарі на трансляціях, але і вживую. Щиро дякую всім, хто підтримує, щиро дякую всім, хто підтримує канал, районі. І коротше, це з нашим тільки сьогодні людей, незвичайно шмат зібралося на ретельний курс. Здається, подобна робиться була подобно менше лірія. Зараз ми час візиту Донбас, так, почали. І менше, але люди приходять. Так, пока что мало мы кажем про саму гульню, давайте еще ж поспробуем перейти до яе, пакуль яшчэ настроим гук на сённяшні матчы, спадзяемся, хутка нормалізуецца. Вось зараз была нядрэнная такая подача от Алексея Баранова у штрафную урожайную, и вось Давуд Рыбаджиев робит такие анализ. И Алексей Михайлович упевнено, конечно, этот мяч забирає. І зараз урожайна пойде в свою контратаку. Напевно, менавіта такі контратакуючий стиль сьогодні адере урожайне. Ведаем мы, что такі футбол урожайне гуляць не можем узгадаць про матч першого кола між такими командами, які будуть зовсім непросто для команд. І ось зараз в такої контратації урожайне як быццам привела з гэтым момента удару, але Никифор Дук пробіў слабо, і ось уже контратаку Крумкашов. Артем Арантович, ось зараз йому добре було б фінішний мяч віддати, а Арантович вирішає гуляти просто надійно і заробити путь. Так ось, пакуль рихтується, можемо хутко згадати матч першого кола поміж гэтымі командами. До 60-х хвилин гульні лік був у матчі 0-0, і тільки після 60-х хвилин гульні, уже після того, як урожайна здобила шмат забігу, магчыма, захочет больш моцны лад, забіты галы, перамагчы 3-0, і сёння, здаецца, матч не павінен быць такім прасцейшым, магчыма, нават складанейшым, зноў ж такі вельмі шмат сёння на кану, і вось Ягор Антонович, які добра падае путнікі, зараз будзе зноў путнік падаваць, ідзе такая падача, Махнач выносіць, мяч захоўвае для Крумкашоў, але, здаецца, урожайная вось так адбіваецца. І зараз павінен, конечно, Махнач мяч гэты забіраць. Мяч він у руки не забирає, гуляє Махнач ногами, і урожайний починає атаку на свою браму. Зараз переходить команда у таку атакуючу фазу, але Гордейчик спробував зробити все, як не допустити гэтага, не дозволить перейти на борт Крумкашов. Отримав своїх перестановок будова на все-таки більш оборончу схему, тим не менш, зараз контратака стрельнула. Якщо я у центр, але я не знайшов свого адресата, і будемо зараз за ще одним спробою. Іван Родіонов! Робить його 1-0 на користь номінальних гравців сьогоднішнього матчу. Звичайно, команди Крумкаші. Граємо зараз за повтором. Як це здається, повинна була бути атака урожайна, але тим не менш перехопили ініціативу Путінка, скинули у штрафную. Мяч у ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 17 Иван Родионов. Так, тебе выполнили только номинальная хозяева сегодняшнего турнира, это футбольный клуб «Урожайная». Дорогие болельщики, которые находятся на трибуне, которые в теньке, огромная просьба отправиться на противоположную трибуну, потому что они еще не сданы в эксплуатацию. Открывают сегодняшнюю гульню. І 1-0 на пересадці, тим більше цікаво, що буде зараз, як Крумкаші притягнуть гуляти, Крумкаші хоче завжди притягнуть гуляти цю атаку. Мені ж цікаво, що буде робити урожайний. Напевно, для урожайної ніяк відкриватися, ніяк
гуляць так усёй камандзе ў атаку, гэта будзе крыху так суіцыдальна ўсё ж у гэтай гульні, як менш рабіць гэта так рана. Таму, напэўна, ураджайнай трэба працягваць рабіць тое, што яна ўмее, працягваць гуляць у такі контратакуючы роль і, магчыма, дапамог гэта дапамагчыць ураджайнай фону перадачу, але мяч сходзіць у гол. Десь нам прывіталі такі у каментарях, пішуць прывітанне ўсім, прывітанне. Рады вас бачыць, рады вас чуць. Я бачу ваші каментары. Ну і тим часом нагадую, што приймати ключі можна на спасилці у описанні трансляції коментаря, але все гэта потім, тому що зараз будемо назирати, як чутенько приходиться до речання, уже на бок коментаршоу, робить сильну контратаку, і смішання опинається у нас Кашевич з проблемами по фронті, але доволі складно, коли тебе гуляють Стає Володимирович, і відкривали його, дітаючи І ось зараз я побачив, до речі, що футбольна клуби «Ураджайна» на формі, окремя номеров Казахстана є це прозвище. Щиро кажучи, не ведав я, що таку добру, цікаву форму зробила «Ураджайна». Ну, гэта добра, гэта насамрэч рэдкасць не толькі зараз вернемся да гульні, таму што вельмі апасна небяспечна. Тут, здаецца, ратуе Аксель Пуцін браму футбольнага клуба «Крум-Кальшы». Але так ураджайны працягваецца, вось гэта ўжо сапраўды быў небяспечны момант ад ураджайнай. Добра для Крум-Кальшоў, што на падбор не аказалася футбаліста ураджайны, але гэта Крум-Кальшы падабралі. Вось такі далі слабы справ, які гатовы збірае Аксель Пуцін. Вось нават для першай лігі гэта вельмі вялікая рэдкасць, калі каманда мае прозвішча на гульнявой шотцы, таму рэспект ураджайны за гэта. Увогуле рэспект ураджайны за высокі ўзровень арганізацыі за тыя актыўнасці, якія робяць для заўзятараў і гэтак далей. Амбіцыі каманды, як мы ўжо казалі, маюць вялікія амбіцыі. Казалі мы пра амбіцыі. Апошні час цікава, што выйшла некалькі адразу інтэрв'ю на буйных розных каналах заснавальніка «Ураджайнай» і Рахмана, і сказаў пра вялізны план «Ураджайнай», пра тое, што «Ураджайная» жадае выйсці ў першую лігу, замацавацца ў першай лізе. Таму, ну, конечно, хотелось бы разбирать, объектами этой проекта, с «Ураджайнай», было цікаво, щоб гэта рішэнне сутнулася і ў першай лізе, але давайте все ж дальніше дадумаць. Бо, здаецца, «Ураджайная» пасля апошняга голу больш пайшла наперад, і вось спрабуюць так акуратна падыходзіць да штрафной Починаються вже перші небезпечні моменти. Як це було такої сторони? Саме це одна з підречнішних гульниць, з Хвальською пішли свої команди. Ой, так можна. Олексій Баранов робив небезпечний проход, але дарується, з нашої позиції не бачно. Один з легков вважає на ініціативу з порушенням правил. Я думаю, як завжди означає, що значить, що сьогодні ми все ж таки більше хочемо назирати за футболом. А можете вы так просто допустим, проводить? Потому что у меня вообще не особо получается. Ну, это, типа, допустим, вот опять же, 0 это записать, как сказали. Его надо удерживать или просто? Нет, один раз менять. Да, все, понял. Спорта. Потом в нужный момент, то есть я уже нажимаю на твой. Когда короче, у тебя повтор сейчас говорится. А как его брать? Верни трансляции единицы. Этот, на этих цифрах? Да, на Зараз этих. у нас я Вот так. Все, спасибо. ну, разом з ним стоїть і Ураджайний. Когда у тебя пауза, у тебя повтор записан, да? Ты тыкаешь на показать повтор, это будет. Потом, когда один раз показал повтор, возвращайся на трансляцию на единицу. Все. Больше спасибо. Так, зараз готується опасний штрафной у браму. Гол забиває Олексій Баранов за стрельбу. Стрельбу з району Полтрука для така комфортна була позиція для штрафного і нам таким образом, конечно, треба реалізувати. Мяч в воротах футбольного клуба «Урожайная» забил номер 18 Алексей Баранов. Аккуратно Алексей Баранов, правый от себе в угол,
і акуратненько побач со штангою ёмкати м'яч попав. І почати матч, яким можна було тільки марочку почати. Футки 2 голи уже 16. І остається вже вельми складно бути урожайним, а вірить, знаєте, команда буде списувати, звісно, не буде. Ось зараз Леонський. Проливається по правому фланзі, але прострел у штрафной присок Крумкачов скончивается ничем, мяч Крумкачов, і по левому фланзі Егор Антонович буде атаку Крумкачов розвивати. Напевно, якраз лівий фланг команди буде зробити складно, бо бачимо, що Урожайна хутенько одразу сишує свободні зони гульцами, яка не дозволить розвивати перспективний поспіх. Тим не менш, постійно Миката з м'ячом опинається і буде його робити за титулу штрафною. Єгор Антонович, який пригоджує удар ножницями Рабіву. Олег щось зробив, це був не удар, а пас. Януш Луцький, який привел знову м'яч до кости і по виніку боротьби наш за межове поле. І ось зараз так, урожайна буде зараз атакувати. Номер 23 урожайний Ілля Мухнеца на Махнача, на Вячеслава Осмоловського, Осмоловського, перспективный закид на Александра Шишкова. Дарович, сегодня у нас такая дуэль бомбардиров Минского дивизиона. Правда, пока окончена трехпозабочная. По Александру Шишко, нападающий урожайный, с 10 голами в этом сезоне. Третий бомбардир чемпионата Минску. На третьем месте на дате момент Владислав Морозик, нападник якраз Крумкачов, у якого 11 голов, але він сьогодні починає матч запасних. Але мені здається, що сьогодні, звісно, прийде ще з заміною виступить у Гуню. Ну, а і далі з 13 голами Дмитрий Ліцкевич з командою 6 Юнайтед, і ось здається, і Шишко, і Морозик сьогодні спробують догнати криху Дмитрия Ліцкевича, позмагатися з ним за перший рядок у такій престижній номінації. Але поки що у Морозика не було шансів це забити, тому що він на лавці запасник, а для урожайних Гуня складається так, що тяжко сказати про неякі голи, хоча були опасні моменти. Тому глядим далі за Гульною, глядим. На певному моменту Олександр Шишко сьогодні ще таки. Давайте хотим проведем ревизию, как были у нас и доброго у нас все с бутом. Подначится, это не ласка, напишите. И доброго всего. Так, зараз такий дальній стрел. Але, ну, Честно, не особо получилось. вельми Ну, допустим, один раз нам нажимать, да? Ну, вот, допустим, он Вот он переключил. хорошо. Ну, просто это приезжалось то, что много повторов. Это сразу потом нажимать? Да, надо нажимать сразу все. Все перепасовки урожайных коляс Показывал, один раз показал. Я просто вообще в компьютерах не особо разбираюсь, поэтому пока пробую. Будете развивать себя там. Там же лучше, если показывать, то голы хотя бы все, уже момента не надо. А. Всё, запуститесь еще. Это є на... Вы Даруйте, не знаю. и дожали... У вас обычно получше? А у нас с техникой все проблемно. Но у нас опять же была Ну, своя камера. я бы камень чувствую с микрофоном нормально. А у нас тоже хотят купить, но вот пока не будут пережить. Ну, это все петлички, оно нормально не присоединяется. Что называется, якось не будем гуляя по прессингу, что я думаю, ці може його заховати своє нормально. Шло близько. Зіграємо за боротьбою двох капіталів. Хорошо, Так, і зараз так, на цілях черговий раз Махнач поводить м'яч. Часто поводить м'яч так, своєю тями. Я же не могу никак подойти. Я трансляцию. Я самого сейчас вообще Показывает получается. компания, часто большие, часто они бьют мимо правого рынка. І зараз буде чергово такий опасний штрафний стрел у бок браму урожайний. Пам'ятаємо, що другий гол Крумкачов у браму урожайний прийшов менавіта після штрафного стрелу, після прямого стрелу від Олексія Баранова. Зараз
позиция, конечно, такая больше незручная, больше далекая от брамы. Дорогие болельщики урожайные, давайте поддержим команду. Дайте шуму, друзья! Включаемся. Наша поддержка как никогда сейчас нужна. Станович, где Антонович, Антонович, він міняв, да, подає Єгор Антонович, подає зовсім мимо і футболіста Функашов, і браму суперника, і знову урожайна, а це брама буде м'яч уводить у гольну, і чуємо головного тренера урожайної Іллю Рахманова, чуємо, що Рахманов каже, хотя бы одну намалевала урожайная, він доволі, да, як з этими уводами м'яча в браму урожайна користається, і справді, хоча за все урожайна не стоїть було сьогодні. Ось зараз криху, здається, вийшли зі свого, а бачиться все тим, що переривають Крумкачі, це пас Крумкачов, але Арсен Путін виносить м'яч не зовсім удало, виносить м'яч за межі поля, і зараз з ауту будуть уводити у гольню м'яч футболіста урожайна. Ну, сюди трошки супокоїлася дня, і зря ми справили по програмі, це ще так, але як будто це може все змінитися на як урожайна може забути, які давай і може розпалити право за здійснення контакту, а на Крумкачі можуть забити третій, один звік. Так мабуть, і у нагадывали, что Дрю пришел на урожайную слова 6 баллов, и что на Сизе, то на Сизе класс. Я еще захотелось сегодня с Егором Антоновичем, бачимо, что шмат хлопці гуляють якраз Єгора, тенденція і наш успіховий відбор Владислав Смоловський трошечки, можна сказати, що небезпечно проходив. Його Шабаранов, здається, був відібраніший. Але змусив відбранців добре зробив свої справи і точно так зроблено, аби не допустити трошки не зрозумілі хлопці і виносять сьогодні м'яч з носа, буде вирішити. Так, і, до речі, питаються у коментарях, відомо, що були невеликі проблеми з трансляцією, невідомо з коментарцями, питаються у коментарях, як Крумкачі забивали свій перший гол. Значит, был такой навес у штрафную плейфовку урожайной з правого флангу Крумкачов, і головою м'яч у браму урожайної воткнув Іван Радзивонов, який не так давно долучився до футбольного клубу Крумкачі, який має такий добрий досвід гульні у тим ліку у першій лізі. І ось Іван Радзивонов, який увогуле по позиції ён хутчэй центральны абаронца альбо такі апорны паўабаронца, але сёння ён гуляе значна вышэй. Вось можем мы бачыць цэнтральны зал, што ён разам з Коцкім і Міката гуляе на пазіцыі атакуючага паўабаронцы. Такі вось эксперымент адбочны, які спрацаваў. Іван Радзівонаў, які аказаўся бліжэй да варот суперніка, чым звычайна, вельмі хутка свой гол забіў, выдатны момант рэалізаваў. Умее Іван Радзівонаў гуляць галавой. Калі пераглядалі яго матчы за Мінск-2 у першай лізе, бачылі, што менавіта галавой звычайна забіваў свае галы у тым ліку у браму суперніка ў першай лізе. Таму так сваю моцную якасць Іван Радзівонаў выкарыстоўвае у гульні ўжо за сваю новую каманду, за футбольны клуб Крумкачы. Вяртаемся до паліту, час Арсен Путін перадача на Дабіша. Пакуль не было нічога цікавого, ось якраз Іван Радзівонаў з м'ячом. Іван Радзівонаў добра розвиває эту атаку, і була передача
не розумію, типу на Коська Наміката, чи на Артема Воронковича, але в будь-якому випадку мені є незвична така передача, яку урожайна перехопила, і ось урожайна йде у контратаку, але Крумкачі гэтую контратаку мяч переривають, выносом. Болельщики футбольного клуба «Урожайный», давайте поддержим команду нашей главной кричалкой. Урожайная! Так, давайте еще раз скажем, что сегодня Зайна. Все точно атмосферу сегодня. Забыться на трошки на свои проблемники, на свои понимать свой обувь и определиться полностью головой на 90 хвилин. Зараз виказує свою незадоволеність. Я не знаю всю історію. Перший клуб, не зрештою світового віці, тому що і зараз ось як одна Європейська, але багато всі присягнували, якось вражання у такого високого пресу на дівчина, тому що це сильно, що зараз всі команди ще зостаються на своїм боку, над Артем Воронкович. Дорогие болельщики, давайте поддержим команду «Урожайная». Нужно найти первый забитый мяч, и, возможно, именно сейчас. Вельмі гучно, звісно, сьогодні працює Віктор Урожайний. Так, добре, доволі насамрэч організація матча від Урожайний. Знову таки, є спікери, які будуть знімати наперед. Є маскот, є справді болельники. І вам бачимо, що нам солдати Урожайний. Ну це зараз школа відбувається. Це пенальті. Ставится пенальти. Короче, что перебиваем. Так, зовсім нечекано ось гэты пенальті прийшов у браму Крумкачоў. Щиро кажучи, не зовсім я розумію, це був там контакт, але ну, суддя вирішив так, у судді, конечно, позиція. Ну что ж, друзья, пенальти. Осталось лишь только реализовать его. Поддержим ваши аплодисменты команде. Пенальти исполнит Александр Шишко. Давайте, друзья, громче! Голос про Арсения Путина. Последним загадым состоянием. Шишко альбо Путин. Шишко разгоняет. И... А Александр после... Мяч в ворота футбольного клуба Крумкачи завел номер 10 Александр Шишко. И быстро бачимо, что не оформляется, не заформляется свою есть пропущенный гол, есть урожайный, становится так пошел и такой с натхнением, да, урожай. Я когда нас понять, свои тарах, просто выдаем. Ну, зараз мы просто спробують задоволити. Заходиться Воронкович, нема страшно забивати, аби громадян оборонцю, і отдає до себе і приходить отказ у браму. Це наша третій м'яч залітає, що на 30-й хвилині. Яка ж результативна сьогодні гульня, і яка така видатна хутка контратака Крумкачов, конечно, Коська Наміката автор гола, іншим Коська Мяч в ворота футбольного клуба «Урожайный» забил номер 10 Артем Воронкович. Коське Ну, Наміката. нападник заболел зараз. Артем Воронкович зробив усе для гэтага гола. Артем Воронкович покинув Махнача зусім не у справі. І Артем Воронкович ось гэтую передачу на Намікату віддав. Вельмі незадоволений для Рахмана гульнёй Урожайный. Ну, конечно, тільки Урожайна заробила
забив от це пенальті. Здається, коли не помиляюся, вирішив там арбітр, що Олександр Більчук криху притримав Олександр Шишко, коли на Шишко це захід йшов. Шишко добре так по Балканську своєчасово упав у штрафний прицел Ткачов, був призначений такий пенальті правоконця, який Шишко реалізував, але так він Лукашенко відказали, лік 3-1. Можливо, зараз Ураджайна зробить на лік 2, поглядаємо. Ураджайна закид, закид на Яронського, так, Яронський. Але там немає нікого з кольця Ураджайна. І вже м'яч у Ткачов. Іван Артемов, 15 мішов, передає на Олексія Барана. Баранов знову подивився з Радіоном, але як добре зараз у підхваті. Здається, працює, його зараз підвоєна мотивація, бо він віддав його не трималося отобрати м'яч у Артема Баранковича, раз що і прийшов гол. Тому, я думаю, що зараз просто буде з подвоєним боцем. Ну, головне, как это у нас правильно. І ось цікавий такий момент, треба відзначити, що Артем Баранкович, який з усім такий незвиклий ход для себе набрав у опошення Бульні. Пам'ятаємо, що у Бульні Крумкачов з Спартаком було дві передачі його, після 2 голи у Бульні з Мінським морем, що сьогодні такий вельми важливий Бульні хвилюває передача. Звичайно, не звикли бачити так швидко революційного Артема Баранковича. Ведаем мы, что великие проблемы мають Ткачов сезона з центральним форвардом, що кажуть, що усі форварди Ткачов мають проблеми з реалізацією. Навряд чи Артем Баранкович той форвард, який вирішить ці проблеми, звісно, але похвалити хлопця треба, відносно свого зрою, звісно, значний прогрес він демонструє. Ось зараз Баранов, передача якраз на Баранковича, і що зараз придумав Баранкович, тягне м'яч по Франції, Баранковичу треба обкатуватися, Баранковичу Баранова, відкрити Баранова, але Баранкович чомусь зараз прийняв вже странне рішення, просто перебив по правій суперника. Вже не перший раз, як я бачу, як мені Баранкович так робить, у тих позиціях, коли можна віддати передачу на кольцах Ткачова і створити безпечний момент, Баранкович з таких вельми для себе позиції незручних б'є по брамі Махнача, заробляє кутники. Ну, погляньте, машина, ось передача Антоновича, допоможе, на якраз потрібно знати. Антонович буде подавати, Антонович закид, Гамзельчика дає 4, і Гамзельчик там стояв на такій штанці, бив по брамі Махнача, але Ураджайна смотрит, кутник не справився, вистрілює, кутник Ураджайна сам м'яч по ньому фланці, м'яч пішов за м'яч Італія, але м'яч залишався. У каждого свой настройки. Прошу прощения, у Ураджайна, конечно, залишався м'яч, і Ураджайна залишив один м'яч вийти по місці. Зараз трошки тримається власним багато, бачимо, що що там підкат, а потім м'яч, і стається, що з робиться найбільш зішим здоров'ям. Шкоджені було. В принципі, він стив, там було архітекторів, більшість з там прийшов. В цьому сезоні, перший відбуває сам, зараз тут назирали ми за зброю Сумчука і Світ, що є американського. І ось так, польський номіката зараз на газоні, автор одного з голов у сьогоднішньому дні. Звикли ми, що польський номіката так не завжди з'являється у стартовому складі Ткачов, але нагадаємо, що у кубковому матчі супроти Динамо Брест на початку дні отримав пошкодження Арсен Стариков, атакуючи по оборонця Ткачов. І ось зараз мають Ткачов кілька опцій на цій позиції. Може гуляти у основі і польський номікат, і Мирослав Тамкович, але в опошніх матчах бачимо, що польський номікат, звичайно, використовує Володимир Фоміч Бушна. І зрозуміло, чому для мене польський номікат один з ліпших, звісно, кольцового ліпення. Хлопець вельми так добре провів опошні некілька матчів Ткачов, вельми активний був, але зараз покуль без його діянчів Ткача, звісно, опождання моцного здоров'я польської номікації. Поки що йде така перепасовка Ураджайної лясової брами, Ураджайна віддає на Вірет. Зараз на прошлому звісно, передач на Ануфрію, але ні, але покуль Ураджайна перепасовується для своєї брами,
Так, бачимо ось м'ячом Лукашевич. Лукашевич пас наперед і Купляє. Купляє, Януш Ладуцький перериває. Контратаку Урожайна і ось уже Давид Арбаджиев з Олексієм Барановим за Дебіщука. Дебіщук передача йде на Гардейчика. Гардейчик, напевно, буде наперед, так, він так не робить, але Януш Ладуцький не відпрацював. Тут Януш Ладуцький м'яч вступив і значить Урожайна. Лукашевич наперед, напевно, шукав він там когось з атакуючих гульцов Урожайним, Максим Олександр Шишко, один платформа Урожайна, який вельми далеко там стоїть, чекає гэтых закидів, чекає контратаку. Пам'ятаємо, що Шишко і заробив пенальті у браму Кумкачов, і реалізував, звісно, головна така атакуюча сила Урожайної, але ось зараз поки що опошні хвилини не вдається Урожайній знести Шишко. І Кумкачі зараз будуть виводити м'яч з штрафного спелу у центрі футбольного поля. Ось у нас мяча. Відомо, що Кумкачі значно я почитаю, що міркуємо, означається. Так, і ось зараз Артем Баранкович так низько опустився. Артем Баранкович зараз просто виносить, звісно, наперед, віддає м'яч Урожайний. До речі, читав я Івану Чаці таке міркування, писав, напевно, завзято Кумкачов про те, що Кумкачі вже переросли в уровень другої ліги, потрібно Кумкачов в першу лігу. Як ти лічиш, Іван, переросли Кумкачов в уровень другої ліги, я би з ним? Ну, що так, це готова ситуація в Катанці. Точно такое міркування може але ж футбол складається не тільки з того, що відбувається на полі, але й за його межами. Фінансове питання і ціни, це все треба списувати з лікою і певних справах. Ведаеш, Іван, вось мне хацелася б, конечно, пра гульнявы бок пагутарыць, бо шмат я бачу такіх міркаванняў пра тое, што Кумкачы перараслі ўзровень другой лігі. Сябры, давайте ўсё ж такі заўзятары Кумкачоў і тыя, хто ім сімпатызуецца, давайте дачакаемся фінальны этап і паглядзім, што менавіта на фінальным этапе другой лігі у плэй-оф супраць больш моцных супернікаў пакажуць Кумкачы. Щодо кажучи, узровень і Мінського дивізіону, і усього другої ліги, він год від году падає, давайте будемо щирими. І зараз, ну, ми бачимо, які великі проблеми є з ротацією поміж першою і другою лігами, і вельми неохота клуби другої ліги бути ось, і мені здається, що, конечно, перемагати так буйно у всіх у Мінському дивізіоні це добре, але треба таки чекатися хоча б кінця сезону, бо більшість у першої ліги значно насильніше, звісно, за суперників Кумкачов. Тому давайте почекаємо з вилетами до кінця сезону. Коскін Міката бачимо, що здоровий усе добре, ось Коскін Міката віддає на фланг на Арбаджиєва, Арбаджиєв віддає назад на Гардейчика. Так, Гардейчик на Баранова, зараз відкривається Дебіщук, отримовує м'яч, Дебіщук буде навішувати. Дебіщук навішує на Мікату, намікає, що треба йому ще подрасти, такі навіси приймати, але Міката навіс не приймає, значить зараз почаємо. Сказати, що між першим врученням я перебачив, перервав наші Так, що я, до речі, що дуже, що шмат мені Артура шмат ці дуже допомагає своїй команді, що так само дуже добре. Вифил. Спробуємо. Наш до Шишко. І... Спро Олександр.
зараз будзе Кутнік, здаецца, ля брамы Крумкачоў. Апелюе Яўген Гардзейчык і іншыя гульцы Крумкачоў да арбітра. Мне ж кажучы, ось я зараз кажу без усялякіх. Итак, урожайная, включаемся. Наш стандарт, нужно поддержать команду громкими аплодисментами. Давайте же! Нам нужен второй забитый мяч, включаемся! Дає такі закид іде на дальній штанг. Так. Робить він добрий стріл. Навіть не тому, що на пілоті, то спроба знести партнера, ці то навіть стрелять по грамі, кадру. Але Арсень Кузик на місці не дозволяє. Так, і нагадуємо, що точно за коментарями. Щиро прочитали ми ваші коментарі про те, що в трансляції не було повтору першого голу. Звісно, побачаємося за це. На жаль, навряд чи вже буде повтор першого гола у трансляції. Коли ми вже розповідали, що м'яч забив Іван Радзіванов після з правого флангу Крумкачова і після свого стрілу голова. Жадаеце побачыць відэа гола першых гола Крумкачоў, заходзьце ў тэлефон-канал футбольнага клуба Крумкачы, там паўтор гэта ёсць, усё пабачыце. А зараз Шишко з мячом, і Шишко падае ось на Коскін Мікату. Падае, і Коскін Мікату дае на фланг на Антоновіча, Антоновіч наперад, але перерывае Осмалоўскі гэту перадачу. Так, Варанковіч на Кухціка, Кухціка на Ладуцька. Так, отскочил, конечно, на Сушима Воронковича. Я спробував все-таки Єгор Антоновичу, а не момент має штамає, просто смішав. І на капітан. Здається, було якесь спосіб, це вже не перший раз, коли Єгор здимається і початку. Спокойно, все визначено. Ось зараз ідзе перапаскоўка ураджайна з мячом Степан Макаров. Адзін з трэнераў ураджайна, які трэці раз у сезоне ў рамках менскага дывізіёна выходзіць на поле. І ось так хутка мяч даходзіць уже да Шишко. Шишко ля брамы Крумкачоў гэта заўсёды небяспечна. Шишко такі насамрэч небяспечны выходзіць. Я не ведаю, што гэта было па задумцы, стрэлці, перадача, але ў любым выпадку атрымалася небяспечна, і Кутнік зарабляе ураджайнае. Вось так напрыканцы тайму ураджайная крыху Крумкачоў паддавіла. Канешне, калі ураджайная яшчэ жадае позмагацца, ну, хотя бы за нейкие турнирные баллы, это больше перемогу. Болельщики, давайте поддержим команду. Еще один стандарт в конце первого тайма. Ваши аплодисменты команде! Няронский подает. Няронский. Ось зараз небезпечно. Что ж зробить Ладуцька? Ладуцька выносит. И гэты погрозу крыху не реализуе. Але Смоловский мяч подобрал. А Смоловский подает кудись на Шишко. Значит, просто Ладуцька. Стрела забегает. Как был гол, здається. Зрозуміло, так, вельми неемоційно святкує ураджайне, але, ну, бачиш, здалося, що там був гол, чи ні? Не було голу. Так, конечно, с комментаторской позиции здалося, что сотковый был гол, что Пригожин так Няронский у девятку Крумкачоў трапіў, і здалося, что лік будзе 3-2, тым больш, што вельмі хутка так футболисты ураджайны усе пабеглі назад, вельмі нездовольны трэнерскім Крумкачоў. Але гола было, здесь крыху мимо пайшоў мяч, і там креативно. Хотя вось зараз Крумкачы атакуюць, наш быў Арсёна Воронцовича, фол на Арсёна Воронцовича, першая жовтая карта для ураджайных, адкрывае якраз гуляючы трэнер ураджайны і Степан Макаров. Артем Воронкович крыху гуляючы на стадіі, здаецца, дапамога яму не спатрэбіцца. Артем Воронкович ідзе для фронту. К основному времени первого тайма будет довольно минимум 1 минута. После хвилина першого тайма нужно додать на хвилину, и на хвилине повытираем за І гэта ён і ёсць, калі будзе першы на матчы, і на матчы першы стаецца прысоўка за межамі. Наш будзе выступлення.
І Карифу ще, напевно, є час урожайний для того, каб апошню атаку навести. Який фартух з м'ячом був, але хутка м'яч стратив. І ось чужого Крумкачу з м'ячом, Воронкович Немікат, Молодуцька, вони безпечно атакують зараз Крумкачі. Молодуцька добре на основі, зараз треба проводити. Як добре гуляє. Напевно, гэта перадача ось была на партнёра, якой Махнач добра перахапіў. І ось зараз, напэўна, що свісток дасть арбітр. Напэўна, так і ёсць. 3-1, Крумкачы пакуль што ўпэўнена перамагаюць у галоўным матчы мінскага дывізіёну другой лігі гэтага сезона. Давайте пакуль пашлі перапынак. Дамы и господа, первый тайм завершен. На данный момент впереди команда Крумкачи, но у нас еще 45 минут футбола впереди. Но прежде чем мы начнем свое развлечение в перерыве, для вас исполняет по-настоящему шикарные песни «Василиса, Василек». Ну, мікшер трошки поширці може. Ні, ось наш канал. А, вот. Так, да. Це монітор, напевно.
Стой, сильно увлекай, иначе можешь ты в них потеряться. Книгу написать. Раз, два, три. Раз, два, три. Есть? Можно опять и опять. Песни. А ти можеш скачати эту приладу так само? Так само скачати? Да. Яку? ВДО Ninja. Да. И талант не стесняться. Ти теж зараз не вижу. Раз, два, три, раз, два, три. Так, ну что, дорогие воспитанники школы урожайная, давайте мы вместе с вами соберемся сейчас у наших ворот. Соберемся у наших ворот для того, чтобы как минимум сейчас попытать удачу и, возможно, выиграть сегодня приз. Это отличная возможность сейчас заработать приз, зарядиться на второй тайм и провести шикарно вторую половину нашей игры. Будем надеяться, что и парни сейчас в раздевалке заряжаются на все 100%. Парни, давайте здесь соберемся. Давайте все. Раз, два, три, раз, два, раз. Все, кто готовы сейчас попытать удачу и выиграть Алексей Махнач, ты готов? Ну давай, заходи на ворота. Парни, а мы становимся в одну колонну. Вот здесь, в одну колонну, на белой линии. Пенальти, это, конечно, здорово, но мы будем бить дальше. Будем проверять вашу силу. Итак, собираемся, отходим. Шажочек назад. Назад, шажочек, еще. Вот сюда нужно установить мяч. Есть. Ну и, собственно, какая задача? Коля, у тебя задача какая? Ты у нас сегодня можешь быть главным претендентом на главный приз. Главным победителем. А вот я тебе не скажу, какой главный приз, но ты увидишь. Мы как минимум вместе с вами должны забивать ворота Коля.
Ускоряться. Итак, удар поворотом сейчас будет. Близко. Ты был очень близок, но нет. Итак, парни постарше. Парни постарше. Ну і покуль проходять останні конкурси Не всем получится сегодня пробить. на полі Итак, с ударом футбольної школи Гругани. И празднуем. Бачимо, що вже починають виходити гульці на полі, крумкачі вже амаль у повному складі на полі. Урожайне так само хутенько вже буде. Давайте, еще один удар нужен. Провели мы некоторые змены, Третий победитель. попрацювали трошечки з гуком. Отпишитеся у коментарі, коли ласка, ці змінилося нешта, як нас чутно. И узнаем, либо Коля, либо... І вогонь напишіть про якость гуку. Поворотом. И здесь мяч не попадает. Так, парни, быстро отправляемся на трибуны. А те, кто нас забили, парни, идемте сюда. Коля. Зараз будемо чекати, назирати за машинами змінами, які були, і ті були яни у вогулі. Так, Коля, ты сегодня забираешь вот такую классную историю. Накидочка у тебя будет. Коля, ну ты, конечно, невероятный вратарь. Давай 5 колен. Парни, ну а вы как забили? Вы как забили. У нас есть для вас тоже призы, очень крутые. Все призы от урожайных. Итак, парни, все отправляемся быстренько на трибуны. Поздравляем и продолжаем болеть, друзья. 45 минут есть на исправление ситуации. 3 мяча. Мы можем это сделать, и нам нужно это сделать за 45 минут. Так, у складі крумкачов ми не зауважаємо зміну, але у урожайної яни були. Так, 3 новые гульцы з'явилися у урожайной на полі. Номер 7 Кирилл Трубячков, номер 11 український легіонер Ростислав Климашевський і номер 20 туркменський легіонер Керим Мередов. Конечно, разумеем, что урожайная вельмі незадовольна ліком у першому таймі. Урожайная буде спробувати адыграцца, но Крумкачоў зразумела, што замен не было, бо ну чаму ж ім быць, Крумкачоў усё задавальняе. І зараз бачимо, хто сышоў у складзе футбольного клуба «Урожайная». Сышоў номер 5 Зміцер Харнаўцоў, номер 8 Нікіфор Дук. І зараз паглядзім яшчэ, хто таксама сышоў. Сышоў номер 44 Артур Лукашевич. Такія вось замены адбыліся ў складзе футбольного клуба «Урожайная». Назіраем за футболом. У перарыве матчу, у перапынку перад другім таймом дыктар казаў пра тое, што трэба «Урожайна» забіваць 3 галы ў другім тайме. Не ведаю я, канешне, вечар на Груганах зусім не падобны на вядомы стамбульскі вечар 2005 года, але ну магчыма пабачым мы нейкі цуд ад урожайнай. Зараз паназіраем за гульнёй, паспрабавалі мы наладзіць гук трансляцыі падчас перапынку, таму абавязкова пішыце ў каментарах аднаго з чатаў. Мы нагадваем, чытаем мы ўсе чаты, таму заўзятары урожайнай таксама пішыце ў свой чат, усе вашыя у тым ліку прэтэнзіі да каментатараў і арганізатараў сённяшняй трансляцыі мы бачым і чуем, таму пішыце, калі ласка, ці змянілася штосьці, ці стала штосьці лепш. І зараз урожайная спрабуе атакаваць. Сцяпан Макараў быў з мячом, ад мяча избавіўся. Была перадача на Антона Боскіна, Боскін на Махнача. Махнач зноў на Макарова. Вось так нетарапліва па крысе урожайна развівае атаку. Зноўку ідзе мяч на Боскіна. Боскін наперад закидвае. Боскін закидвае на Кирилла Трубячкова, але вось так урожайная мяч страціла. Давайте нагадаем пра падзеі першага тайму. Першы гол у складзе футбольнага клуба Крумкачы забіў на пачатку матчу Іван Радзівонаў, нумар 17. Забіў ён галавой пасля падачы ў штрафную з боку капітана Крумкачоў Януша Ладуцькі. Другі гол за Крумкачы забіў Алексей Баранаў і зрабіў лік 2-0. Алексей Баранаў забіў прамым стрэлам са штрафнога. Пасля быў пенальці ад Александра Шашко, а пасля шыкоўнай перадачы Арцёма Варанковіча мяч забіў Коскіна Міката. Такім чынам лік 3-1. І вось зараз урожайная ідзе наперад, спрабуе урожайная атакаваць, але вось так хутка перадача урожайнай скончваецца, здаецца, контратакай Крумкачоў. І тут, ну, канешне, Арцём Варанковіч апелюе да суддзі. Арцём Варанковіч зараз чакае чырвонай карткі. І чую я, што кажа Владимир Фоміч Бушма, што кажа, што за вось такі якраз як бы паўфол
на Александр Шишко быў пастаўлены пенальці ў браму Крумкашоў у першым тайме, а зараз нічога арбітр не свіснуў падчас выхаду Артема Варанковича, але ну, гуляем далей, суддзя нічога не свіснуў. Пасля няўдалай атакі ўраджайнай мяч у Крумкашоў, Арсень Кудзін уводзіць яго ў гульню. Так, і Давуд Рабгаджиев зноўку. Дарэчы, давайте зазначым, што гэта для гледачоў Крумкашоў інфармацыя, так бы мовіць. Давуда сёння не тое, каб дужа шмат мы бачылі ў гульні, і нават адзін з асістэнтаў Фаміча выказваў яму сваю незадаволенасць ягонай гульняй падчас таго, як здарыўся такі гол здань, так бы мовіць, ад Неронскага, капітана Крумкашоў, калі падалося спачатку, што гол быў, але пасля такого прыгожага, моцнага стрэлу ў 9 брамы Крумкашоў ўсё ж такі гола не было, тым не менш, Давуд свой наганяй атрымаў. І тут Януш ці то Варанковіча, ці то Коскі, якія абодва былі ў штрафной пляцоўцы, але не атрымалася. І зараз мы бачылі, і нават бачым такую, так мовіць, гульню верхам, але ў цэнтры поля без пераходу да чыёйсьці сталай улады над мячом. Распавядзі, калі ласка, Ваня, вось зараз кажуць у каментарах, што гук стаў лепей, чым раней, таму, ну, магчыма, будзем вяртацца да тых тэмаў, якія падымалі ў першым тайме, будзем вяртацца да падзей першага тайму, калі дрэнна было нас чутна. Як цябе ўвогуле ўражанне ад першага тайму? Можа, ёсць нейкія назіранні за тым, чаму менавіта крумкачам удалося так упэўнена правесці гэты першы тайм? Якія ўвогуле ўражанні, падзяліся? Найперш я хочу нагадаць вам, што Міраслава, мы сыходзім самі з прэс-службы Крумкашоў, таму каментуем нейтральна, але можам трошечкі ўсё ж такі перайсці на бок Крумкашоў, чаго спрабуем пазбягаць. Тым не менш, тым не менш, калі казаць пра першы тайм, то я ўсё ж такі хочу адзначыць тое, як прыгожа гульня пачалася, і мае пачуцці як аматара футболу і асабліва як заўзятара Крумкашоў, яны толькі станоўчыя. Таму што мы бачылі шмат прыгожых момантаў, мы бачылі шмат цікавых. Я яшчэ раз сказаў, што прыгожых момантаў, якія былі і небяспечныя побач з брамамі як Арсеня Кудзіна, так і Алексея Махнача. Мы побачылі ажно 4 мячы. Уявіце сабе, не ў кожнай гульні столькі забіваюцца, звычайна, а тут за адзін тайм 4 мячы, і кожная з камандаў прапусціла, хто больш, хто менш. Я магу сказаць, што гэта толькі прыгожая гульня, якую хочацца пабачыць і ў другім тайме. Што думаеш ты, Міраслаў? І пакуль Міраслаў будзе распавядаць, я заклікаю вас, паважаныя гледачы, выкажыце свае меркаванні, што вы думаеце пра першы тайм і пра матч увогуле. Хто вам спадабаўся, што не спадабалася? Будзем чакаць вашай інфармацыі, а пакуль Міраслаў падзеліцца сваім уражаннем. Так, ну вось зараз штрафны ад Крумкачоў, усё ж пракаментуем яго, бо было вельмі небяспечна. Януш Ладуцька наміката вось такім ці то навесам, ці то стрэлам трапіў у папярэчыну. І зараз цікава, быў такі гук, вельмі падобны на гук аб заканчэнні гульні, але толькі 52-га хвіліна ідзе, таму назіраем за кутнікам Крумкачоў. Ягор Антонович, так, падзелімся, канешне, калі будзе магчымасць уражаннямі ад першага тайму. Вось зараз Антонович будзе падаваць. Ягор Антонович падае чарговы раз у гэты матч. Антонович на Варанковича, але дык вось, шчыра кажучы, у першым тайме крумкачы як быццам пацвердзілі свой статус як галоўнага фаварыта, як лідара дывізіёну, менскага дывізіёну другой лігі, лідара па ўсіх паказчыках, лідара і на трыбунах, бо значна гучней ўсё ж падтрымку крумкачоў чуваць на трыбунах. І, канешне, лідара па гульні, бо вельмі ўпэўнена так гулялі крумкачы, здавалася, маглі забіваць яшчэ і яшчэ, але ўраджайная таксама нядрэнна агрызалася, мела свае моманты.
моменты. Таму, канешне, прыемна было назіраць за такім футболам атакуючым. Момантаў было шмат у абедзвюх каманд. І вось чарговы момант зараз можа быць у Радзівонава. Радзівонаў добра б'е. Казалі мы ў першым тайме, давайте тады яшчэ раз гэта паўторым для тых, калі хто не чуў. Іван Радзівонаў — гэта чалавек, які па пазіцыі звычайна гуляе альбо цэнтральнага абаронцу, альбо больш рэдка гуляе апорнага паўабаронцу. То бок гэта такі вельмі абарончы гулец, і ў Крумкачах звычайна ён у мінулых матчах з'яўляўся менавіта як цэнтральны абаронца на полі. Звыклі мы ўжо да гэтага, звыклі, што Іван Радзівонаў, так, ён ходзіць на стандарты, ён умее граць галавой, забівае галавой, але перш за ўсё Іван Радзівонаў — гэта гулец менавіта абароны. Але сёння зусім нечакана Владзімір Фаміч Бушма такі эксперымент правярнуў і паставіў Івана Радзівонава атакуючым па абаронцам, і гэта, здаецца, свае вынікі мае, бо Іван Радзівонаў забіў. Іван Радзівонаў актыўна вельмі сёння. Канешне, дзякуй, мы можам сказаць Івану Радзівонаву за гэту гульню, прыгожа за ім назіраць. Тым часам Ураджайная атрымала жоўтую картку за фол на гульцы Крумкачоў, атрымаў яе нумар 11 Ростислав Клімашэўскі, які якраз вось у перапынку з'явіўся на футбольным полі, і вельмі так хутка сваю жоўтую картку ён атрымаў. Так, это уже другая желтая картка для Ураджайнай. Нагадваем, што Крумкачы пакуль гуляюць без картак, але гэта ў хуткім часе можа і змяніцца. Але тым не менш, зараз Давуд Арабгаджиев зусім, здаецца, нечакана для нас. Воротам футбольного клуба «Урожайная» забил номер 6 Давуд Арабгаджиев. Дыктар нам аб'явіў, што менавіта ён стаўся аўтарам забітага мяча, і ёсць магчымасць паглядзець паўтор, каб пабачыць гэты гол. Але трошки буду шчырым, выпаў я з хады матча, за гэта даруйце мне, але гэта 4-й мяч і 5-й агулам у гульні. Уже 5-й раз падыходзіць Александр Шишко, каб распачаць гульню з цэнтра поля. Будзем назіраць, што будзе адбывацца далей, бо, здаецца, гэта ўжо заяўка на кропку, так бы мовіць, у матчы. Але мы не будзем спісваць ні ў якім разе Ураджайную з рахунку, таму што гульня можа змяніцца хуценька ў самыя быстрыя моманты. Так, і зараз, конечно, крыху святкуюць ужо заўзятары Крумкачоў магчымую перамогу. Канешне, не трэба тарапіцца з вывадамі, але здаецца так. Здаецца, сёння ўсё атрымоўваецца ў Крумкачоў. Былі ў ліпні, у першай палове ліпня, праблемы ў Крумкачоў, шчыра кажучы. Прайгралі Крумкачы з Дышарба ФСТ Дынама. Усяго 1-0 вельмі так няўпэўнена перамаглі ФСК Энергетык. У Кубку Беларусі нічога не змаглі супрацьпаставіць берасцейскаму Дынама. Але ў апошніх матчах, здаецца, выправілася гульня Крумкачоў. Гулялі Крумкачы з лідарамі мінскага дывізіону, калі не ўлічваюць самі Крумкачы. Упэўненая перамога 4-1 над Мінскім морам. Зараз з тым жа лікам ужо Крумкачы вядуць Ураджайнай, і не бачу я зусім, за кошт чаго Ураджайна можа адыграцца хаця б, бо адзін гол Ураджайна забіла пасля пенальці. Пенальці, зноўку кажу, меркаванне нейтральнае, пенальці вельмі спрэчна. Вось зараз спрабуе Ураджайная, здаецца, атакаваць, але вельмі хутка Няронскі мяч губляе. Мяч у Януша Ладуцькі, той на Радзівонава, Радзівонаў на Арабгаджиева, Арабгаджиев на Гарадзейчука. Вось так катаюць мяч Крумкачы. Як жа ўсё ж спакойна гэты матч Крумкачам даецца. У Крумкачоў, здаецца, атрымоўваецца ўсё. І вось рыхтуюцца замены ў Крумкачоў, бачым мы Уладзіслава Марозіка, пра якога мы казалі ў першым тайме, лепшага бамбардзіра Крумкачоў у гэтым сезоне. Бачым мы яшчэ аднаго нападніка Ростислава Серага, бачым Міраслава Тамковіча, атакуючага паўабаронцу. Бачым фланга гульца Данілу Гоцмана. Цікава, яго не заменіць, але, здаецца, ўжо проста хлопцы выйдуць пагуляць, праявіць сабе і неяк магчыма замацаваць гэты лік. Лік для Крумкачоў вельмі прыемны. Ураджайнай, магчыма, трэба ўжо пакрысе рыхтавацца да наступных матчаў. Ураджайнай, мне здаецца, наперадзе яшчэ упартая барацьба за другі радок у турнірнай табліцы, які таксама стане лепшым
найлепшым вынікам у гісторыі ураджайнай. Зараз давайте паназіраем за яшчэ адным кутнікам. Зноўку Ягор Антанович. Ягор Антанович падае чарговы кутнік. Падаваў, здавалася, на Гардзейчыка. Неяк незразумела на пляцоўцы ураджайнай, але Алексей Баранаў шыкоўна тут адпрацоўвае. Алексей Баранаў на Коцкіна Мікату, прапускае Коцкіна Міката на Гардзейчыка, і Гардзейчык б'е здалёк, б'е міма, і, здаецца, зараз будуць замены. Давайте на іх паглядзім. Сыходзіць нумар 99 Артём Варанкович, нумар 10 Коцкіна Міката, замест іх, адпаведна, Ростислав Сер і Міраслав Тамкович. І зараз, напэўна, суддзя хуценька пакажа нам яшчэ 2 замены крумкачоў. Будзем чакаць. Артём Варанкович і Коцкіна Міката сёння зрабілі на дваіх 3-й гол для крумкачоў. Кажам, дзякуем за сённяшнюю гульню. Канешне, малайцы хлопцы, спадабалася іх гульня сёння. Чакаем, замест каго выйдуць Марозік і Гоцман. Так. Выходзіць замест Ягора Антановича Даніла Гоцман. І, здаецца, сыходзіць з поля Уладзіслаў Дабішчук. Так, Дабішчук сыходзіць з поля, замест яго у гульню уступае Уладзіслаў Марозік. Так, і вось цікава будзе зараз паглядзець за перабудовамі крумкачоў. Бачым, што Ростислав Серы пайшоў наперад, ён будзе у нас цэнтральным форвардам, атакуючы па абаронцы Марозік і Тамкович, апорнікі Баранаў, Ладуцька, цэнтральная тройка абаронцаў у нас зараз Радзівонаў, Кухцік, Гардзейчык, і латэралі атрымоўваецца Гоцман і Арыбгаджыеў. Номер 66 Владислав Дабіщук. Адбыліся замены, адбылося. І зараз мы ўжо бачым, як гэтыя замены, здаецца, працуюць, тому што Міраслав Тамкович тут быў з мячом. Номер 7 Владислав Морозов. Аб'яўляе зараз дыктар у нас на стадыёне, хто менавіта пакінуў поле, хто менавіта выйшаў. І номер 77. І тут бачым мы, як трошечкі папіхаліся Александр Шашков разам з Арсенем Кудзіным за гэты мяч. Арсеній захаваў яго для каманды, гэта галоўнае для крумкачоў. І тут Евген Гардзейчык увёў яго ў гульню. Хуценька Януша открываецца, абыгрываецца ён з Міраславам Тамковичам. Тамкович спрабуе развіваць далей. І тут, здаецца, нават небяспечная гульня была, трошечкі збоку, але момант поўнасцю гульнявы. Спрабаваў тут Сцяпан Макараў нагамі мяч выбіць, які быў у паветры, і тым не менш дуэль у яго выйграў Даніл Гоцман, які пры сваіх, даволі, скажам так, невялікіх габарытах, ён усё ж такі у гэтай барацьбе перамог. Тым не менш, суддзя гульню прыпыніў, і зараз мы назіраем, як спакойна ураджайна перакатвае мяч на сваім полі, на сваім баку, каб знайсці нейкія моманты, нейкія прарэхі дзеля таго, каб развіць свае атакі. І, дарэчы, давайте яшчэ раз адзначым, якая сёння шыкоўная, цудоўная падтрымка з боку абедзвюх каманд, як і у крумкачоў заўсёды фанацкі сектар амаль добра так запоўнены, так і ва ўраджайнай шмат людзей прыйшло падтрымаць сваю каманду. Гэта файна, гэта зусім, на мою думку, добра і толькі спрыяе развіццю футбола. Зараз, дарэчы, аб такой цікавай рэчы падумаў. Таксама працягваем наганяць тое, пра што казалі ўжо ў першым тайме, але, магчыма, не пачулі нашы гледачы. Разважалі мы ў першым тайме крыху пра нумара 88-га ўраджайнай Сцяпана Макарова. Сцяпан Макаров, гуляючы трэнер ураджайнай, асістэнт галоўнага трэнера, які не так часта выходзіць на поле, калі мы кажам менавіта пра менскі дывізіён другой лігі. Цікава, што гэта толькі 3-й матч у сезоне для Сцяпана Макарова, і пры гэтым другі матч ужо Сцяпан Макаров праводзіць супраць крумкачоў. 90 хвілін правёў ён у матчы першага кола. Вось зараз Макаров на полі. Магчыма, Макаров гэта, конечно, такое ўзмацненне ураджайнай, якое ураджайна выкарыстоўвае толькі на крумкачы. І вось зараз менавіта Макаров ліквідуе пагрозу з боку Владзіслава Марозіка. Вось так неяк крыху загадзя пачалі мы казаць пра гэтых футбаліста. І вось ідзе контратака ураджайная. Вось гэта можа быць небяспечна. Прастрэл на Шашко, які ўпэўнена Гардзейчык перарывае, і Гардзейчык аддае на Алексея Баранова. Алексей Баранов на Давуда Арыбгаджыева, назад на Алексея Баранова, і на левым фланзе мяч крумкачоў. Будуць спрабаваць крумкачы атакаваць. Так, бачылі мы зараз менавіта Кірыла Трубачкова, які выйшаў таксама з лаўкі запасных на пачатку другога тайма. Як ён зрабіў такі, так бы мовіць, слалам у стылі Гарета Бейла.
што калі мы узгадваем такую футбольную класіку. Тым не менш, гэта нічым не скончылася, але, на маю думку, менавіта Трубачкоў гэта той, адзін з тых, каго трэба будзе баяцца, скажем так, Крумкачам і не дазваляць яму шмат прасторы ў другім тайме. Бо раз прабежыць, другі прабежыць, а на трэці можа і скончыцца гэта фатальна для Крумкачоў. Але, тым не менш, мінула ўжо больш за гадзіну гульні. У нас ідзе 64-я хвіліна. І будзем мы назіраць за тым, як будуць падзеі развівацца далей. Хутчэй за ўсё зараз пачнуцца першыя замены у футбольнага клуба «Ураджайная». Бачым, як рыхтуюцца адразу два гульцы да выхаду на замену. Будзем глядзець, замест каго яны выйдуць. Тым не менш, зараз «Ураджайная» знаходзіць яшчэ адну магчымасць для таго, каб развіць атаку. І вось, пра каго я і казаў, Кірыл Трубачкоў, ён знайшоў прастору, знайшоў магчымасць, стрэліў нават гэтым ужо разам, але Даніла Гоцман мяч вынес, чым прынес «Ураджайнай» кутнік. Чарговы кутнік, будзем назіраць, як будзе яго падаваць Кірыл Вададохаў. І зараз Вададохаў стаіць ля мяча. Не так шмат было кутнікаў Ураджайнай. Вось, магчыма, зараз, конечно, Ураджайнай ёсць шанец забіць. Будзе Ураджайная навешваць у штрафную пляцоўку Крумкачоў. Чакаем мы на гэтага навесу. Ідзе навес. Стрэл галавой не атрымаўся. І Няронскі спрабуе. Чакаем мы на іх, канешне. Мне здаецца, што гэта такія замены ўжо больш даць пагуляць хлопцам на лаўцы. Абавязкова яшчэ пра гэта замены пагутарым, калі яны адбудуцца, але пакуль што чарговы кутнік Ураджайнай. Паглядзім, ці атрымаецца штосьці ў гэтай каманды. Няронскі на гэты раз падае, але Кудзін упэўнена мяч забірае і выносіць наперад. На каго ён выносіць? На Владзіслава Марозіка адзін, ён стаіць там наперадзе. І вось Марозік зараз сваё адзінаборства прайграе, але Ураджайная з мячом зараз. Так, зараз мяч у Макарова. Макаров, напэўна, здавалася, што будзе даваць далёка наперад, але ён так цераз кароткі пас па крысе мяч прадвігае. І вось зараз Асмалоўскі з мячом. Вось Асмалоўскі ўжо закідвае далёка на Шышко, і гэта небяспечна было. Крыху не капіла Шышко. Міма брамы мяч пайшоў. Так, бачым, мы рыхтуецца да выхаду на замену нумар 19 Павел Гераў. Павел Гераў, былы гулец футбольного клуба Крумкачы. Памятаем мы гэтага хлопца яшчэ зусім такім маладым, зялёным, з доўгімі валасамі. Зараз бачу кароткую стрыжачку Паўла Герава. Гераў Ураджайны гуляе значна часцей, чым у Крумкачах. У Герава, здаецца, ўсё нармалёва. Гераў з Ураджайнай, напэўна, будзе гуляць у фінальнай частцы. Таму, толькі поспехаў Паўлу Гераву, але, канешне, Крумкачы з гэтым не пагадзяцца і паспрабуюць сённяшнюю гульню свайму былому гульцу запсаваць. І таксама нумар 66 выходзіць гэта Яўген Ястрэмскі, і мяняе ён нумара 22 Іллю Ануфрыева. Так, Ураджайная зараз будзе вводзіць мяч з аўту. Ураджайная вводзіць мяч. Вададохаў закідвае, але Арсень Кудзін з мячом. Так, і, дарэчы, я хочу заўважыць, што адбылася адваротная замена. Поле пакінуў Расціслаў Клімашэўскі. Напэўна, не ўвайшоў ён у рытм гульні, які задае Ураджайная. Ці, гэта нейкая трэнерская змена. І што мы зараз бачым? Мы бачым зараз Януша і баючыся неяк там не варушыўся нават асабліва, проста выставіў руку і забраў гэты мяч. І на фланзе зараз мы назіраем, як выйшаўшы Даніла Гоцман зрабіў фол над Кірылам Вададохавым. І будзем назіраць, што будзе далей, але зараз ёсць магчымасць у зноўку Крумкачоў перабудавацца на абарончую схему, каб не дазволіць Ураджайнай развіць свой поспех перспектыўны і захаваць добры для сябе лік. Тым не менш, мяч даходзіць да Александра Шашко, які, здаецца, добра яго аддае галавой на Няронскага, але суддзя пазначае, што было парушэнне правілаў з боку менавіта Ураджайнай. І будзем
назіраць, ці будуць нейкія санкцыі прыведзеныя да гульцоў. Здаецца, не. Падышоў ён проста запытацца ў Мікіты Кухціка, як у яго з нагой, і пачуўшы, што ўсё добра, гульня працягнецца зусім хутка. Будзем гэтага чакаць. Так. Арсень Кудзін хуценька ўводзіць мяч у гульню. Аддае ён яго на Івана Радзівонова. Да рэчы, давайте азначым, як Радзівонаў дужа нізка апынуўся зараз. Магчыма, гэта нейкія перабудовы адбыліся ўсё ж такі пазіцыйныя, нават з гульцамі, якія не сышлі з поля. Тым не менш, бачым зараз, як спрабуюць крумкачы праз кароткі пас выйсці з-пад прэсінгу ураджайнай. Ураджайная прэсінгуе добра, здаецца, 5-6 гульцамі адразу на 2-3 чалавек. І прэсінг гэты паспяховы. Таму што менавіта гаспадары поля зараз з мячом будуць яны знаходзіць яшчэ одну магчымасць. Але хуценька гэта Евген Гардзейчык ліквідуе патэнцыйную небяспеку. Расціслаў Серы разам з Янушам. Януш. Ёсць адкрыты Міраслав Тамковіч. Тамковіча мяч даходзіць. Тамковіч будзе скідваць у цэнтр штрафной пляцоўкі. І так, ідзе скід. Атрымлівае мяч Расціслаў Серы. Серы на марозіка, але Махна. Хуценька спрабуецца тут контратака, але Александр Шишко трошачкі ўсё ж не даглядзеў і апынуўся ў становішчы па-за гульнёй. Дарэчы, Міраслаў, здаецца, мы амаль не бачылі афсайдаў у першым тайме, і, напэўна, гэта першы ці другі афсайд. Увогуле, у гэтай гульні, што ты думаеш на гэты конт? Ці сведчыць гэта для цябе пра нешта? Альбо гэта проста такая звычайная асаблівасць гульні, якая ні пра што можа і не сведчыць? Ну, у Крумкача, так, я згодны, што не так шмат было афсайду у абедзвюх каманд, но у Крумкачоў ўсё проста. Крумкачы гуляюць. Так. Поле пакінуў номер 11 Ростислав. Так вось, Крумкачы гуляюць у такі кароткі пас. Крумкачы спрабуюць атакаваць цераз такія доўгія камбінацыйныя перадачы, і таму, канешне, Крумкачы не вельмі часта выкарыстоўваць гэтыя доўгія закіды, Крумкачы не вельмі часта выкарыстоўваць гэта длинная перадача на форварда наперадзе, таму няма афсайда ў Крумкачоў, таму што Крумкачы атакуюць па-іншаму, Крумкачы атакуюць так, што ў афсайд яны трапіць не можуць. Што датычыцца ураджайнай, ураджайнай, канешне, тактыка іншая. Ураджайная вельмі так часта закідвае наперад мяч на Александра Шишко, але ураджайная атакавала ўсё ж такі значна радзей, чым Крумкачы. Не так шмат ураджайная мела момантаў падчас і першага тайма, і другога тайму. Вось, напрыклад, зараз чарговая замыкаў гэтую перадачу, біў па варотах Махнача, і мяч пасля сейву Махнача пайшоў у папярэчыну. Чарговы кутнік ад Крумкачоў чакаем. Выратаваў Махнач сваю каманду, выратаваў ужо ад 5-го гола у браму ураджайнай. Рыхтуецца тым часам ураджайнай яшчэ адна замена чарговая ўжо. Рыхтуецца на замену выйсці Даўран Кулышоў, гулец, які быў у Крумкачах на праглядзе мінулай зімой, шмат гуляў у таварыскіх гульнях, які меў сапраўды шанс, меў трапіць у Крумкачу ў мінулым сезоне, але ў выніку ў мінулым сезоне апынуўся ў футбольным клубе ФСК «Энергетык». У гэтым сезоне вось за ураджайную гуляе, выйдзе на поле. Ну а пакуль што чарговы кутнік ад Крумкачоў ідзе навес, з якім спраўляецца ураджайная. Вось з кутнікамі і у тым ліку выходзіць у гэтыя хуткія контратакі, як яны спрабавалі зараз, але скончваецца ўсё нейкай мітуснёй на фланзе, пасля якой мяч застаецца ў Крумкачоў. І пазначае суддзя пра тое, што будзе адбывацца замена. Поле пакідае нумар 13 Кірыл Вададохаў, пра якога мы ўжо ўзгадвалі ў этой гульні. Быў ён заўважны на полі, зрабіў ён дужа якасную працу для сваёй каманды, аддаў ён усяго сябе, за што мы яму дзякуем за гульню, і будзем назіраць за Даўраном Кулышовым, які будзе выходзіць на поле. Аб'явіў зноўку дыктар змены на полі. Спрабаваў тут адзін з гульцоў Крумкачоў прайсці бліжэй да брамы, але непрыступная сцяна абароны ураджайнай вытрымаў, і ураджайная зноўку
Закидваюць яны на Александра Шашко. Здаецца, што ў гэтым тайме шмат чаго аддаецца на менавіта плечы і ногі Александра. Здаецца, чакаюць крумкачы, што менавіта ён будзе стваральнікам магчымых небяспечных момантаў, што ён зараз і робіць. Аддае ён зараз мяч аднаму з гульцоў, але стрэл блакуецца. Даніла Гоцман, але спрабаваў ён, зрабіў ён трошки незразумела для нас, тым не менш, мяч ужо ўраджайны, момант адыграны і трэба глядзець, назіраць далей. А далей мы бачым, што абарона зноўку спакойна праз ніз спрабуе выходзіць на бок крумкачоў. Бачым, як і чуем, як падказвае Канстантин Куімаў крумкачам, а менавіта Алексею Баранову пра гульцоў. Але вынікам гэтага робіць тое, што мяч все ж таки апынаецца ў крумкачоў, і нягледзячы на тое, што на газоне апынуўся адзін з гульцоў ураджайнай, гульня працягваецца, пазначае, што свабодны Даніла Гоцман, але мяч да яго не даходзіць, Тамковіч аддаваў ён на Марозіка, Марозік аддаў на Януша, і у Януша, да жалю, не атрымалася. Мяч будзе ўводзіцца ў гульню, але гэта потым, таму што зараз будзе адбывацца замена. Поле пакідае ў нас нумар 4 Владислав Смоловскі, замест яго выходзіць нумар 9 Денис Масейка. І Махнаш аддае мяч на бок. Поле покинул Владислав Осмоловский, номер 4. На поле вышел номер 9 Денис Масейка. Так, і тут Даніла Гоцман першы на падборы, захоўвае ён мяч для Владислава Марозіка, але суддзя пазначыў, што было парушэнне правілаў. Дарэчы, пыталіся ў каментарах да трансляцыі, колькі заменаў дазволена рабіць у матчах другой лігі. 7 заменаў дазволена, і вось ураджайны якраз выйшаў Дзяніс Масейка. Гэта апошняя 7-я замена ў матчы, 7-я замена для футбольных клубаў ураджайная. Крумкачы, здаецца, яшчэ могуць рабіць замены. Магчыма, гэтай магчымасцю яшчэ скарыстаюцца. Можа, дадуць пагуляць каму-небудзь з рэзервовых гульцоў. Ну, а пакуль што з мячом крумкачы. Пыталіся яшчэ ў каментарах, дарэчы, у трансляцыі пра фінансавы стан ураджайнай, наколькі фінансавы стан ураджайнай фінансавы стан крумкачоў дазволіць ім удзельнічаць у першай лігі. Тым часам чарговую жоўтую картку атрымлівае футбольны клуб ураджайная. Атрымаў, калі я не памыляюся, нумар 77 Сцяпан Няронскі, капітан каманды. Дык вось пыталіся пра фінансавы стан крумкачоў, наколькі ён дазволіць удзельнічаць у першай лізе. Ну, давайте пачакаем усё ж такі вынікаў сезону, ці выйдуць крумкачы па спартовым прынцыпе у першую лігу, а тады вось ужо паглядзім, як быццам бы ёсць сігналы аб тым, што ёсць добрыя шансы ў крумкачоў знайсці грошы на ўдзел у першай лізе, калі такую магчымасць крумкачы заваююць менавіта дзякуючы поспехам у другой лізе. І зараз у мяча стаяць Даніла Гоцман, стаіць Евген Гардзейчык. Гоцман аддае на Баранова, Баранов на фланзе, Баранов прастрэльвае, і мяч, здаецца, сышоў. Так, арбітр ну, вось крумкачам яшчэ, канешне, голас кутніка сёння не хапае, бо вельмі шмат было кутнікаў крумкачоў, шмат кутнікаў падаваў Ягор Антанович, які добра падае кутнікі, які ўмее гэта рабіць, але зараз вось чакаем. Напэўна, Януш Ладуцька пойдзе падаваць кутнік, ужо капітан каманды. Не вельмі часта ён гэта робіць, ён больш любіць так забіваць галавой якраз падчас стандартаў, але ну вось у крумкачоў нейкая такая крыху атрымоўваецца сітуацыя, што капітан каманды на сваіх правах пайшоў кутнік гэты падаваць. Януш Ладуцька нядрэнна падае на Баранова, Баранов б'е галавой.
можа рабіць усё, і вось паспрабаваў кутнік падаць. Атрымалася нядрэнна, але, на жаль, для крумкачоў без забітага гола працягваецца гульня. І зараз ураджайная з мячом, ураджайна, здаецца, штось зрабіць. Крыху каманды перайшлі ўжо да такога рэжыму, якім проста скончваюць гэты матч. Крумкачы жадаюць, напэўна, ўжо пайсці святкаваць перамогу. Ураджайная рыхтавацца да наступнай гульні. Ураджайную, зноў-такі, мы ўжо казалі, чакае барацьба за другое месца, вельмі напружаная. Усё ураджайна яшчэ наперадзе, іх важныя матчы яшчэ будуць. Так, ну і пакуль ёсць пауза гульні, мы хочам нагадаць вам пра тое, што крумкачы можна падтрымаць не толькі словамі, але і дзеяннямі. Як гэта можна зрабіць, запытаецеся вы ў мяне. А гэта можна зрабіць па спасылцы ў апісанні да трансляцыі на канале Крумкачоў. Ёсць спасылка на Donation Alerts, калі вы хочаце, каб нарэшце якасць трансляцыі павышалася. І мы былі удзячныя вам дужа, ну мы вам так удзячныя, то можете падтрымаць нас грашыма праз Donation Alerts у спасылцы пад трансляцыяй на канале Крумкачоў. Тым часам Владислав Марозік спрабаваў ісці ў дрыблінг супраць адразу натоўпу, здаецца, гульцоў і пляцоўцы, але ну яны сваю справу зрабілі якасна, не даўшы Марозіку праціснуць мяч далей. Хутенька уводзіць Масейка мяч у гульню, на Кулышова аддае, Кулышов на Няронскага, Няронскі аддае на сваіх абаронцаў. Ну і хлопцы хутенька закідваюць, зноўку шукаюць, спрабуюць знайсці Александр Шашко. Не атрымліваецца гэта у іх, і тут ужо Януш разам з гульцамі, якія выйшлі у другім тайме, менавіта з Владиславом Марозікам і Ростиславом Серым, спрабавалі яны трошечкі папрэсінгаваць. І тут Мірослав Томкович падключыўся і добра адабраў мяч, закідвае ён на Марозіка, Марозік прымае. Здаецца, скідваў ён на удар Ростиславу Сераваму, але, напэўна, Степан Макараў выбіваў мяч. І зноўку гэта ўжо дакладна быў Макараў, які добра выбіў мяч. І тут Алексей Баранов б'е Махноч! Які малайчынка! Нягледзячы на тое, што лік ўжо 1-4, ўсё ж такі да брамніка, здаецца, пытанняў няма. Алексей Махнач робіць сваю справу якасна і добра, і апынулася парушэнне правілаў, і пайшоў удар па браме пасля посвісту, але суддзя не мог папярэдзіць б'ючага жоўтай карткай, але не зрабіў гэта, дараваўшы яму. Тым не менш, ураджайная прэтэнзіі не выказвала, а хутенька ўжо пераходзіла бліжэй да брамы Арсенія Кудзіна, але, да жалю, няўдала для іх. Іван Радзівонаў. І вось мы бачым, помнім, дзе Іван Радзівонаў гуляў у першым тайме, як высока ён падымаўся, і дзе зараз ён. Як нізка ён ўсё ж такі ўжо прыйшоў да сваёй больш звыклай, здаецца, пазіцыі абаронцы альбо апорнага паўабаронцы. Тым не менш, і Мірослав Томкович перахапляе гэты мяч, трошкі ўжо, здаецца, страчае канцэнтрацыю ураджайная. Тым не менш, гол пакуль не прапушчаны, таму Трубачкоў Кірыл спрабаваў дагнаць Давуда Рыбгаджыева, але абодва гульцы маладыя, абодва энергічныя, абодва хуткія, і у гэтай дуэлі ўжо ён пераможцам не выйшаў. Ростислав Серы апусціўся ён ніжэй нават за атакуючых паўабаронцаў, зачапляючыся за мяч і даючы магчымасць развіццю атакі. Не атрымалася хутка перайсці ў атаку ўжо у Крумкачоў, таму што павярнулася ураджайная ўсім сваім складам, і бачым, як нізка апускаецца каманда, каб толькі не даць Крумкачам ніякага праходу. Але тым не менш, штосьці мне падказвае пра тое, што будуць яшчэ небяспечныя моманты, а можа нават і галы. Як мінімум 1 гол мы яшчэ дакладна пабачым. Я думаю так. Што думаеш ты, Мірослав?
Мне ўсё ж здаецца, што калі мы пабачым галы, гэта будзе так хутчэй выпадковасць, бо ну сістэмна нічога добрага не адбываецца ўжо для ўраджайнай на полі. Крумкачы, напэўна, ўжо не жадаюць забіваць, ураджайны ўжо не можа. Вось зараз крумкачы робяць чарговую замену і зараз сыходзіць з поля нумар 6 Давуд Арыгваджыеў. На поле з'явіўся нумар 24 Константин Цвяткоў і паназіраем, як Константин Цвяткоў канец гэтага матчу правядзе. Дык вось у крумкачоў, ну, крумкачы, напэўна, маглі б забіць яшчэ па такой гульні, альбо паспрабаваць забіць, стварыць небяспечныя моманты. Вось, напрыклад, як зараз, і вось крыху гэтую гульню мне хацелася б крыху яшчэ паразмаўляць пра навіны ў складзе крумкачоў. Пасля мінулага матчу з мінскім морам даведаліся заўзятары крумкачоў, што сышоў з каманды Эбука Неджы, і канешне хацелася б сказаць вялікі дзякуй. Вось зараз ужо буду казаць усё ж як заўзятар Эбукі, вельмі такая ўпэўненая, сапраўдны такі давай у абароне, які ўсё вычышчаў, і, канешне, вельмі шмат ён даў повадаў для таго, каб аб ім сказаць добрыя словы, пайшоў на павышэнне у чэмпіянат Таджыкістану. Жадаем яму там толькі вялікіх поспехаў, магчыма, вернецца ў крумкачы ўжо пад першую лігу. Так, і пакуль далёка не дайшлі ад тэмы Эбукі Неджы, мы паведамляем вам, што заўтра ўжо на канале на мяжы, тэлеграм-канале на мяжы, які вядзе адзін з нашых добрых сяброў Мікіта Філістовіч, выходзіць інтэрв'ю з Эбукам Неджы, таму раю ўсім зайсці, падпісацца і абавязкова прачытаць. Таксама выказаць словы падтрымкі і Эбуку, і Мікіту, які робіць добрую справу для развіцця беларускага футболу. Ну, але ж это ўсё справы каля футбольнай, таму што зараз мы назіраем за тым, як Мірслав Томковіч скідвае на Владислава Марозіка, і, здаецца, быў ж ён першы на мячы, але добра, самааддана згуляў зараз абаронца ураджайнай, выбіўшы мяч і ліквідаваўшы зноўку ж пагрозу ўжо ад крумкачоў. Так, Тамковіч. Трыбуны ўсё больш нагнятаюць, і што з боку ураджайнай, што з боку крумкачоў. Усе 90 хвілін, здаецца, людзі на нагах, усе 90 хвілін падтрымліваюць гучна, бесперапынна свае каманды, гонячы іх наперад, нават не гледзячы на лік, што пераможны для адных, што ўжо, ну, даволі вялікі для іншых. І тут апынулася яшчэ одно парушэнне правілаў. Ну, вядома, што ненаўмысна рабіў гэта Ростислав Серы, але, тым не менш, Даўран Кулышоў апынуўся на полі. Тым не менш, з ім усё добра, і гульня працягнецца. Так, бачу каментар у чаце пра тое, што патрабуюць Паўла Варэніка на полі, гульца крумкачоў і выхаванца футбольных клубаў «Ураджайная». Сябры, калі вы персанальна заўзееце за Паўла Варэніка, Паўла Варэніка ў заяўцы сёння няма, на жаль, таму яго не чакаем, магчыма, чакаем у наступнай гульні. Так, ці вось зараз паглядзеў, не, ёсць Павел Варэнік у заяўцы, прашу прабачэння, таму, ладно, усе шансы ў Паўла Варэніка з'явіцца сёння ёсць, таму, ну, выбачайце, буду разам з вамі тады чакаць сёння Паўла Варэніка, магчыма, сёння ён выйдзе, яшчэ заб'е што-небудзь. Што, напэўна, можам яшчэ раз вярнуцца да тэмы Эбукі Неджы, бо нічога на полі не адбываецца. Вось такі трансфер добры, выдатны у клуб вышэйшай лігі чэмпіянату Таджыкістана, магчыма, не самы элітны чэмпіянат, але, ну, вось гэты трансфер паказвае, што нават з другой лігі Беларусі можна з'ехаць за мяжу, з'ехаць у элітны дывізіён якой-небудзь краіны і там ужо далей будаваць кар'еру, ўжо прафесійна трэніравацца, гуляць на прафесійным узроўні. Таму, канешне, гэты прыклад, гэта добры прыклад для ўсіх футбалістаў, хто сёння на полі, хто ведае, можа, хто-небудзь з тых, хто гуляе сёння за крумкачы альбо ўраджайную, захоча з'ехаць у Таджыкістан. Вось, напрыклад, Александр Шашко, які зараз добра стрэліў па варатах Арсенія Кудзіна, меў шансы забіць другі гол, але крыху міма мяч пайшоў. Напэўна, можна яшчэ пагутарыць напрыканцы матчы пра лепшых гульцоў у складзе абедзвюх каманд. Ураджайнай, мне здаецца, ўсё ж лепшым быў Александр Шашко, ну, вельмі актыўны ён сёння быў. Бачна, што ўся гульня ў атацы будуецца менавіта вакол Александра Шашко. На Александра Шашко ідуць усе закіды, усе навесы, усе перадачы. Шашко сам зарабіў пенальці
пенальті сам рэалізаваў. Напэўна, большую частку тых момантаў ураджайнай, якая яна мела, стварыў менавіта Александр Шишко. Ну, канешне, бачна, наколькі якасны гэты нападнік, наколькі Александр Шишко ўсё ж такі для сваёй каманды важны, патрэбны. Бачна, чаму Александр Шишко забівае так шмат галоў. І, канешне, Шишко для мяне MVP ў складзе ураджайнай. Працягнем на гэтую тэму пасля атакі Крумкачоў, якая нічым не заканчваецца. Дык вось, а ў складзе Крумкачоў, мне здаецца, ужо звыкла для нас. Алексей Баранаў усё ж стаў MVP гэтага матчу, ну, на мой погляд. Алексей Баранаў выдатны чарговы матч правёў. Алексей Баранаў забіў вельмі такі патрэбны штрафны удар. Алексей Баранаў забіў усё ў цэнтры поля. Алексей Баранаў вёў гульню. І, ну, проста умніца Алексей Баранаў, што яшчэ пра яго казаць. Алексей Баранаў гэта той гулец, які вось на гэтым узроўні мінскага дывізіёну робіць розніцу. Канешне, хацелася б пажадаць Алексею Баранову, каб ён рос, прагрэсаваў і ішоў у першую лігу, магчыма, з Крумкачамі альбо без. І зараз так, назіраем за тым, што адбываецца на полі, ляжыць на газоне гулец ураджайнай. Пакуль у нас ёсць час, Іван, на твой погляд, хто лепшыя гульцы сёння ў складах абедзвюх каманд, ураджайнай у Крумкачах? Можаш адзначыць каго-небудзь? Так, ну, вядома, калі пачынаем з гаспадароў, то хачу адзначыць аўтара адзінага забітага мяча, які, здаецца, сам зарабіў пенальці, сам рэалізаваў. Это Александр Шишко. Але ж разам з ім можам пазначыць і капітана каманды Сцепана Няронскага, які таксама дуже добра працаваў. Все ж таки робіць лік ён 2-4. Александр Шишко, толькі мы яго пахвалілі, і ён пацвердзіў тыя добрыя словы, якія мы яму накіравалі. Малайчынка, робіць ён лік все ж таки 2-4, але будзе гульня працягвацца далей, і здаецца, што застаецца гуляць камандам усяго ж таки 2 хвіліны, пра што паведамляе бакавы суддзя, дужа незадаволены адзін з прадстаўнікоў клубу ураджайнай. Незадаволены ён, здаецца яму, што усяго такі 2 хвіліны, яму падаецца, што гэта мала, але, ну, эмоцыі мы разумеем, і дужа непрыемна прымаць паразы. Тым не менш, павернемся мы ўсё ж таки да яркіх гульцоў. Ва ураджайнай я хачу адзначыць Александра Шишко і Сцепана Няронскага, а таксама Трубачкова Кірыла за яго другі тайм, які ён адпрацаваў дужа якасна, на мою думку. Ну, а што датычна Крумкачоў, я ўсё ж таки выберу Алексея Баранова. Капитан команды номер 77 Степан Няронский. Да, сейчас начну. І вот нават адзін з дыктараў пазначае, што Няронскі сёння прызначаны найлепшым гульцом у складзе ураджайнай. Але павернемся да Крумкачоў. Алексей Баранаў і Коскі Наміката, і таксама давайте ўжо адзначым і Варанковіча, які гол, які ён стварыў для Коскі Намікаты. Ну, ён малайчынка, ён дабароўся, дацягнуў гэты мяч і аддаў. Таму, на мою думку, лідары такія. Што думаеш ты, Міраслав? Так, я выказваў уже свае меркаванні. Для мяне вось Шишко ураджайны, Баранаў Крумкачоў. Гаспадары прызначылі Няронскага лепшым гульцом у сваім складзе. Ну і добра. Канешне, было цікава, як Ілля Рахманаў быў вельмі незадаволены тым, што ўсяго 2 хвіліны дадалі да другога тайму. Я разумею гэтыя эмоцыі, але было 90 хвілін матчу, каб забіць гэтыя галы. Зараз ужо парачку хвілін на гэтыя 2 галы. Зразумела, нічога не зменяць у гульні. Было пытанне ў каментарах яшчэ адно пра Эбуканэджы. Просто такі цікавы момант. Пыталіся, Эбуканэджы сышоў вольным агентам, ці гэта быў трансфер менавіта за грошы. Сябры, ну, каб прадаць гульца, трэба падпісаць гульца, падпісаць з ім кантракт, плаціць яму зарплату. У Крумкачах, як гэта амаль у ўсіх клубах. Добавлено минимум 2 минуты. Так, чамусьці толькі зараз зрабілі аб'яву пра дададзены час да матчу. Дык вось,
Каб гульца прадаць, трэба мець з ім кантракт, трэба гульца падпісаць, трэба плаціць яму зарплату. Крумкачы зараз каманда такая, ну, калі мы кажам фармалёва, ўсё ж таки аматарская, бо крумкачы зарплату не атрымліваюць, гульцы гуляць. Ну, просто хтосьці, таму што яму падабаецца гуляць у футбол, хтосьці, таму што жадае зрабіць крок наперад у сваёй кар'еры. І вось Буканэджы якраз паўгады пагуляў бескаштоўна за крумкачы, зрабіў гэты крок наперад. У Таджикістане будзе гуляць ужо за грошы. Напэўна, вось тэму за Буканэджы скончылі. Не ведаю, калі наступны раз Буканэджы з'явіцца на нашых трансляцыях. Калі я буду каментаваць наступную гульню, можа, у наступнай гульні, хто ведае. Ну, ладно, гэта жарты. Ураджайны ўжо, напэўна, скончыў матч. Макараў увесь матч, усе 90 хвілін адпрацаваў, гуляючы трэнер Ураджайнай, не дапамог камандзе. Вось чарговы такі ідзе закід на Шишко. Шишко наперадзе. Шишко зрабіў усё для сваёй каманды, каб дапамагчы. Шишко забіў свае галы, але не дапамог. 4-2, фіксуем канчатковы лік у сённяшнім матчы. Перамагаюць крумкачы. Адрыў крумкачоў ад Ураджайнай 9 балаў па вынікаў гэтай гульні. І калі крумкачы перамагаюць у наступным туры менскага дывізіёну Туркспор у дамашнім матчы, то крумкачы упершыню ў гісторыі становяцца чэмпіёнамі менскага дывізіёну другой лігі. Віншуем заўзятарам крумкачоў, ну а заўзятарам Ураджайнай падтрымка у вашага клуба ўсё толькі наперадзе. Дякуємо вам за прогляд трансляції, дякуємо, що були з нами. Віншуємо команду Крумкачов, віншуємо команду Ураджайної з тою яскравою і цікавою гульнею, за якою дуже-дуже приємно було назирати. З вами були я, Бортницький Іван, і мій колега Мирослав Колос. І ще почуємося.